Калі вы не ведалі, дзеля чаго вы жылі ўвесь красавік, то вам нагадае вядучая БТ. Апрель – это месяц, когда мы живем страстями ВНС, да, Всебелорусское собрание. І яна не схлусіла, бо на БТ сапраўды жылі жарсцямі па УНС, але не толькі ў красавіку, але і ўсе апошнія месяцы. Почему ВНС можно считать символом независимости? Так было не толькі на БТ. Усе правладныя медыі трубілі пра усебеларускі народны сход як лёсавызначальную падзею, роўную вялікаму выбуху ў сусвеце, але у беларускім маштабе. Уже в начале следующей недели в столицу начнут прибывать делегаты со всех регионов Беларуси, чтобы уже в среду со значком на груди дипломатом в руках направиться в место, где вершится будущее. Не забудьцеся пра значок і партфель, мы да іх зараз вернемся. Сёння тое, чаго месяцамі чакалі прапагандысты, нарэшце пачалося. Уважаемые делегаты Всебелорусского народного собрания, уважаемые гости, сегодня в Беларуси поистине исторический день. Думаю, кто этого не понял, поймут со временем. Арганізацыя ўсебеларускага народнага сходу стала для ўладаў адным з галоўных пытанняў дзяржаўнай палітыкі. Бясконцая нарада ў Лукашэнкі і пасля цытавання ва ўсіх СМІ. Але замест таго, каб тлумачыць, дык у чым лёсавызначальнасць збору больш як 1000 дэлегатаў, абмяркоўвалі, як іх будуць звозіць і карміць. Детально отработаны вопросы их транспортировки, размещения, питания, обеспечения безопасности. Гэта Роман Галоўченко, прэм'ер-міністр Беларусі. Ён адказны за арганізацыю УНС. Паслухайце, якія заданні яму давялося выконваць. Спойлер, ён іх выканаў. На всех делегатов изготовлены укомплектованные портфели, значки, удостоверения согласно утвержденным образцам. То бок, кіраўнік ураду займаўся вырабам партфеляў і значкоў для дэлегатаў усебеларускага народнага сходу, якія будуць вяршыць будучыню. З нашага боку нуль маніпуляцый. На відэа, апублікаваным на сайце Лукашэнкі, Галоўченка кажа выключна пра харчаванне і давоз. Але чаго тут здзіўляцца, калі сярод пераліку таго, што нібыта забяспечвае эфектыўнасць сходу, нават сам Лукашенко заклапочаны оформлением Менску. Начиная от оформления города, без всякого перебора, чтобы мы не тратили лишние деньги на пустоту. Застаецца загадкай, што Лукашенко лічыць пустатой, усебеларускі народны сход ці афармленне Менску, а можа і тое і другое. Такое мерапрыемства адбываецца ўжо 7-й раз, але гэтым разам прапагандысты трубяць пра яго як пра выключную падзею, бо ён запісаны ў абноўленай лукашэнкаўскай Конституции. На ВНС возложена важная миссия определять стратегические направления развития общества и государства, обеспечивать незыблемость конституционного строя, преемственность поколений и гражданское согласие. Як той казаў, ничего не понятно, но очень интересно. Давайте слухать еще раз. На ВНС возложена важная миссия определять стратегические направления развития общества и государства, обеспечивать незыблемость конституционного строя, преемственность поколений и гражданское согласие. Такое ўражанне, што тэкст вядучы пісала сама Наталья Качанова. Услухайтеся ў формулёўкі «обеспечить незыблемость конституционного строя». Что ўсё гэта можа значыць на практыцы? Ну, что значит? Это значит наше единение, наша консолидация всех тех задач, которые стоят перед нашим обществом, перед нашим государством. Сохранение мира, стабильности. Это такой орган, который будет консолидировать те решения, которые будут приниматься, очень важные, стратегические. Калі вы ўсё яшчэ не зразумелі, заставайцеся з намі. Давайте зірнем, які ж там парадак дня. У першы дзень дэлегаты прымуць рэгламент працы УНС, выберуць кіроўныя органы сходу, прэзідыум, старшыню і інш. То бок будуць займацца самі сабою. А пасля будзе выступ Лукашэнкі. Так скончыцца першы дзень. На другі дзень запланаваная тая самая будучыня. Дэлегатам прапануюць разгледзець новую канцэпцыю нацыянальнай бяспекі і ваенную дактрыну Беларусі. Каб вы добра разумелі, раней такія дакументы прымаліся ўжо тройчы у 92-м годзе, 2002 і 16 годах. Апошнія два Лукашенко прымаў сам, без УНС. Цяпер жа ў Менск вязуць больш 1000 дэлегатаў, кожнаму дадуць па значку, партфелю, аплаціць дарогу, гатэль, харчаванне, каб яшчэ раз і яны прагаласавалі за гэтыя ж дакументы. Лукашенко, дарэчы, яшчэ 12 лютага ухваліў праекты канцэпцыі дактрыны. Вось паведамленне яго прэс-службы з ягонага сайту.
Іх трошки падправілі і прапануюць зараз усё яшчэ раз ухваліць, але ўжо на УНС. А што ж у гэтых документах такога лёсавызначальнага для Беларусі? Слова міністру обороны Хрэніну. Обновленная военная доктрина может служить основой для урегулирования ситуации в Европе и запуска мирного диалога. Гэта просто паралельны свет. Лукашенку і ягоных міністраў паўсвету называе суагрэсарамі, якія далі Пуціну плацдарм для нападу на Украіну, а яны і далей нібыта нічога не здарылася, робяць выгляд, што заклапочаныя мірам. Але ці прапануюць яны яго? У абноўленай ваеннай дактрыне Беларусі ўпершыню будуць пералічаныя краіны і арганізацыі, якія Лукашенка лічыць недружалюбнымі. Пра гэта яшчэ 4 месяцы таму гаварыў палкоўнік Багадзель. Это прежде всего блок НАТО, Соединенные Штаты Америки, Великобритания. Это страны Прибалтики, Польша и Украина. З гэтымі дакументамі ёсць яшчэ адна пікантная дэталь. Паводле новай ваеннай дактрыны Менск будзе разглядаць напад на саюзнікаў як агрэсію супраць сябе. Саюзнік Менска – Расія. 3-й год яна ваюе супраць Украіны, акупавала 10% тэрыторыі. Частку Украіна ўжо вярнула. Вось так у Херсоне, напрыклад, сустракалі украінскіх солдат. Люди нас зустрічають, бачите, це дуже всі Ми вас ждали, любимо вас, молимося за вас. Але з расійскай перспектывы Украіна акупавала Херсон, то бок напала на Расію. Калі УНС зацвердзіць дактрыну канцэпцыю, Беларусь пачне ўспрымаць Украіну як агрэсара, які напаў на Расію, яе саюзніка, і захапіў яе землі. Што Менск зробіць у адказ? Ёсць яшчэ адзін нюанс. УНС – гэта нявыбарны орган. Траціну яго дэлегатаў складаюць высокапастаўленыя чыноўнікі, траціну дэпутаты Нацыянальнага сходу мясцовых саветаў, яшчэ траціну прадстаўнікі так званай грамадзянскай супольнасці. Гэтых людзей або прызначылі, або просто вылучылі некаторыя працоўныя калектывы, а не ўсе беларусы. Еще в начале пути президент занял принципиальную позицию. Все важные решения будут приниматься вместе с белорусским народом. И с этого пути мы не сходим уже 3 десятилетия. За 2 апошнія гады улады ліквідавалі 1600 недзяржаўных арганізацый. Ліквідаваны і партыі, палітычнае поле цалкам зачышчанае. У краіне не засталося незалежных СМІ. Людзей садзяць за каментары і падабайкі, звальняюць за ненадзейных для ўлады сваякоў. Больш стэрыльнага месца ў краіне, чым УНС, цяжка ўявіць. І так было от первого сходу. Всебелорусское народное собрание уже доказало свою эффективность в новейшей истории страны. Усё, што яднае папярэднія сходы, гэта атмасфера масавых акцый у падтрымку Лукашэнкі. Разрешите получить от вас заряд энергии и решимости, пожав вам вашу твердую руку. Фармальна народнаму сходу пярэдуць важныя паўнамоцтвы Лукашэнкі і іншых органаў улады. УНС можа прапановваць змену Канстытуцыю, выступаць з ініцыятывай правядзення рэферэндумаў, разглядаць пытанні аб легітымнасці выбараў, прымаць рашэнне аб зняцці прэзідэнта і ўводзіць надзвычайнае і ваеннае становішча. Орган зможа не толькі даваць даручэнні любым дзяржструктурам, але і адмяняць прынятыя імі рашэнні. А тыя будуць абавязаныя даручэнні выконваць. Для разгляду пытанняў у УНС павінны звярнуцца дэпутаты парламента або грамадзяне краіны. Неабходна сабраць мінімум 150 000 подпісаў. То бок УНС хочуць прадаць беларусам як нейкі новы орган вышэйшы за Лукашэнку, які можа нават яго зняць. Гэта на паперы. А што будзе ў рэальнасці? Да, очень хочется, чтобы именно воплотилась вот эта идея коллективного Лукашенко, коллективного замкового камня, хранителя нашей страны, чтобы вот прозвучали в том числе призывы, значит, к истреблению предателей. І гэта менавіта той рэдкі выпадак, калі няма падставаў не верыць Азаронку.